Магілёўшчына плануе пачаць экспарт мяса ў Кітай. Гэта перспектыва. Пакуль жа ў гаспадарках сканцэнтраваны на павелічэнні вытворчасці і рэалізацыі ў прыватнасці ялавічыны. Каб засяродзіцца менавіта на гэтым баку аграбізнесу, мэтанакіравана вырошчваць буйную рагатую жывёлу, мясовых мясных парод збіраюцца на 12 сельскагаспадарчых прадпрыемствах Магілёўскай вобласці. Падтрымаць працэс гатовы і прамыслоўцы. За першае паўгоддзе ў вобласці атрымалася дасягнуць добрых паказчыкаў па экспарце прадукцыі. Напрыклад, продаж мяса на костках плюсуе 150%. Для айчыннай прадукцыі зараз актыўна шукаюць новыя рынкі збыту. Каб замацаваць рост у вобласці, распачалі вытворчасць ялавічыны ў блоках прадукцыя з больш высокім дабаўленым коштам. За полугодие мясокомбинатами Могилевским и Бобруйским реализовано порядка на 20 миллионов долларов США говядины на экспорт. Рассматриваем сегодня другие рынки, не только Российскую Федерацию. Мы рассматриваем и поставки в Китайскую Народную Республику, проводим сейчас переговоры по поставке туда. Я думаю, что в течение этого года мы наладим поставки именно в Китай.